А где? Где? Что? Не знаю. Сябры, вітаю вас. Ми зараз на Володарського. Ми побач з сім'єю Зміцера Фурманова. Вони приїхали сюди для того, щоб об'явити голодовку. Зараз ми візьмемо некоторі коментарі. Зараз ми поглядимо, як вони себе почувають, тому що амаль сотню, ну більше вже за сотню вони знаходяться тут. І нам вельми важливо ведати, що тут відбувається, тому що вони супроть того, що Зміцера затримали, я не супроть того, що вітаю Іночка, вітаю Андрію, я не супроть того, що йому шиють кримінальну справу. Ви ведаєте, що зараз у Білорусі 25 політв'язнів, один з їх це Зміцер Фурманов, і зараз батьки його дівчини не тут. І ми приїхали для того, щоб почути їх думки, поглядіти, як вони себе почувають. І зараз наживо ви побачите, як усе це у Мінську відбувається. Нагадую, ми у Мінську, вулиця Володарського, СІЗА номер 1. Коли ласка білоруси, хто побачить цей стрім, вельми важливо писати їм листи. Вітаю, вітаю. Живе Білорусь. Мы пока не будем приставать с питаниями. А вы бачите, приехали так само люди, они знаходятся тут. Тримай, будь ласка, телефон. Ой, обнимашка ты моя. Ну добре все. Как ты после того? Нормально, бачиш, що вони не зробили. А ты что? Ну, сім'я. Ну. А? Ну, нет. Тихановская приезжала? Да, она приезжала, но ее не пустили, то есть адвокаты пришли, и сейчас там цеплялись за то, что не могли на проезжую часть. Там, Ну за того. Да, Сябры, зараз мы подойдем, я так разумею, что это мать Зміцера. Конечно, мы возьмем комментарии. Я ведаю, что вы провели тут долгий час. Ну, ночью. Вы можете поведомить об этом, как вы провели эту ночь? Спокойно, тихо. Без амапу? Там шел добре, я бачу. Да. Стомился? Ну как, нормально. Холодно было? Нет, было тепло. Был коврик гимнастический, на нем поспали нормально. Тепло. Но я не могу заставаться в ночь, потому что у меня дети малы, тому, на жаль, я б долучилася Меня до нема, вас. тому їздили. Так, я б долучилася до вас, але я можу тільки в день бути тут. Ну, цілком як настрой, що повідомляють, є шмат преси приїжджають. Ну, зараз, да? Мабуть, нечто купити. По каві, звісно. По каві. Ми зробимо по каві, але я б хотіла зараз взяти півтора коментарі і ми ходимо. Щиро дякую. Пробачте, сябри. Ну, тут люди є преса. О, щиро дякую, Інна. Я хотела бы попросить тебя, чтобы ты снимала кабину. Еще совершенно скажу, что мама только я зрозуміла. Ну, ось тільки що я взяла коментарі людей, які провели тут ніч. Вони кажуть, що мама була тут, їм привезли некий гімнастичний такий диван, щоб вони поспали трошки. І
Зараз ми там абмяркоўваць нейкія падзеі, я б не хацела падыходзіць, мабыць, там нешта прыватнае. Зараз падыду, абавязкова спытаю, як яна сябе адчувае, мабыць, нейкія трэба нам рэчы прывезці, таму што мы ведаем, што яна галадае і прадукты везці не мае сэнсу. Мы ведаем таксама, што прывезлі вялікую колькасць вады, таму мы б хацелі так, з практычнай точкі зору да гэтага падысці. Мабыць, нейкія рэчы, мабыць, надрукаваныя нейкія рэчы трэба прывезці, таму зараз паспрабуем взяць каментары. У той жа час нам паведамілі, што, напэўна, праходзіць зараз суд над Сергеем Ціхановскім, што ён трапіў на дарожную частку, парушэнне нейкае ад ДАІ, то бок што там за справа, невядома. І таму будзем зараз сцежыць яшчэ таксама за інфармацыяй, якую дадаюць нам з суду над Сергеем Ціхановскім, і паведамляць своечасова пра тыя падзеі, якія тут адбываюцца. Таму сцежце, калі ласка, мы зараз на Валадарскага. У нас працюють журналісти, ви бачите? Сидять хлопці. Пробачте, калі ласка, ці можна порозмовляти з вами? Щиро дякую. А скажіть, калі ласка, ви, я так розумію, приїхали підтримати сім'ю з Мітера Фурманова, правильно? Я изначально приехал поддержать Тихановскую, Сергей Светлана. И я знал, что тут так сказать, семья Фурманова, я с ним чуть пообщался. Но мы просто изначально была встреча возле ГАИ. Так. Да, но потом сказали, что она будет перенесена сюда, то есть будет дело рассматриваться в СИЗО, то есть мы все подъехали сюда. Угу. Вот. А у чим справа? За що його знов судять? Никому неизвестно. Ну, то есть дела какие-то сфабрикованные. Их всех ни за что судят. Ну так. Вот семья Фурманова сидит, они объявили голодовку, то есть, его тоже задержали он находился там, в 10-20 метрах от Місце подій, так. да, потасовки, и он был сборщиком подписи. Угу. Ну, його на стулі підняли і занесли в Да, бус. вместе со стулом. Так. Вот. Просто, наверное, боятся, то есть эти люди как-то политизировали население, подняли, что столько людей в городах. Ось до вас цікаве питання. Ці ось до гэтых подій, які ви побачили останнього часу, як ви удзельнічалі ў палітыкі, альбо ви були аполітичним чоловіком, вам не звертали на гэта увагу, а зараз... Политикой, наверное, где-то с лет, наверное, 17, то есть как с канала Нехты, то есть Ютуба именно его, потом пришло все в Телеграм-канал, и оттуда уже пошло-поехало, то есть где-то с года 17-го. То бок, тут можна сказати, що більш-менш мобільна молодь, яна уже у політики, яна ведае, що відбувається в Україні? Да, скорее всего, благодаря Телеграму, YouTube, наверное, поменьше, то есть в основном это Телеграм-каналы. Но конкретно про Сергея я особо не следил за его творчеством на Ютубе, так слышал, но никогда не смотрел и особо... я думаю, очень много населения про него не знало. Ведали узким колом, скажем так. Да, но после того, как его задержали, он потом вышел, то есть у него был стрим такой, и я смотрел его, очень много людей смотрели, и очень много, у него был открыт донат, то есть денег ему, около 4000 рублей за пару часов ему скинули, то есть наверное, с этого момента пошла его такая популярность. Ви, напевно, кажете про стрим, де гляділо 45 тисяч онлайн, да, і де вони збирали на автопробіг гроші. Да. То есть он в этот же день, когда он вышел с, я не знаю, Захристина, да, так. Ні, не за Могилеві, я не Да, он вышел тогда, и он этот стрим вечером объявил, да, и наверное, с этого момента и пошла, то есть люди больше стали про него узнавать, и когда на Комаровке были сбор подписей, люди начали с того момента
адчуваць Да, вот да, гэтую да, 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 да. магчымасць, напэўна, да змен, якія могуць адбыцца з яго дапамогай Ну таксама. да, то есть он поднял народ, политизировал как-то, показал, что говорить правду и выходить, то есть в этом нет ничего страшного. Вось глядзіце, зараз мы тут з Зміцера Фурманова, ён адзін з палітычных вязняў і плюс на яго адчынена яшчэ крымінальная справа. Увогуле у нас 25 палітвязняў Да. і 20 адчыненых крымінальных спраў. Ці ведаеце вы пра астатніх палітвязняў? Што вам вядома? То бок вы атрымліваеце информацию по их? Насколько я понимаю, это они все идут по уголовное дело, его называют вот это дело Тихановского. Справа Тихановскага, Да. толькі не два, напэўна, там 3-4 удзельнікі, гэта па іншай эканамічнай справе Бабарыка. Да, но вообще все это как дело Тихановского, и все, политзаключенные, насколько я понимаю, они все как-то с ним, то есть были либо в его инициативной группе Светланы, то есть, которые собирали подписи, вот. Их забирали еще позабирали во время сбора подписей. Так. И позабирали, насколько я помню, вместе с подписями. Так. Сенаторы каких-то областей не могли сдать подписи. Ей пришлось домой ездить по стране и то есть, в последний день сдавать подписи. То есть, может, это и было с целью, чтобы как-то ее выбить с этой гонки. То есть, позабирали звичайно, подписи, конечно. Да, Конечно. Там и так штаб был не очень небольшой, по сравнению со штабами Бабарика. Потому что Там и так штаб был не очень небольшой, по сравнению со штабами Бабарики. Потому что забирали у хуткім часе, конечно. Она в последний день зарегистрировалась, и то есть там в районе 100 где-то человек было. 100 чалавек гэта была каманда. Сергей ішоў па стратэгіі Статкевіча, гэта быў тандем Статкевіч-Ціхановскі, і мы хутка сабралі каманду, і Света змагла падаць на рэгістрацыю больш за 100 чалавек. Да, но все равно, то есть там штаб небольшой, они собрали очень много, и все равно людей, то есть там если выбить с этого штаба там даже 10 человек, то это очень сильно им... Вы бачыце вынік якой. Зміцер Фурманов, ён быў каардынатарам. Да, он просто собирал подписи. Так, і ён павінен быў іх падаваць, і каб не было магчымасці такой, вось таких як Зміцер Фурманов. Это было в Гродно дело, так. Там много людей подписалось, и вот все подписи, то есть просто выкинули, получается. Больш-менш мне падабаецца, таму што, ведаеце, вельмі бывае такое, што звінавачваюць беларусаў у тым, што яны не ведаюць, што адбываецца ўвогуле, і моладзь у нас такая несвядомая. Я вось прыкладам зноў ж такі паказваю, што вельмі свядомая, разумеюць людзі ўсё. Очень много осведомлены, то есть я вижу там мои одногруппники и какие-то просто знакомые, одноклассники. Вот мы были на ланцуг солидарности, который был на проспекте, то есть я встретил достаточно много своих знакомых. Автозаки не боитесь? Да не особо, чего бояться? Тут только я, если за что боюсь, то это то, что родители как бы не предупредят, если... так. Есть, да. Но они в основном людей отпускают ночью или там какие-то административные дела заводят, но вот просто предупредить близких знакомых, то есть ты не перестаешь выходить на связь, и они не знают, где ты, что ты, и никак тебя найти не могут. Вось зараз я просто ў стрыме, я хацела параіць вось такой свядомай моладзі, трымайце заўсёды кантактную групу, з якой вы павінны адзваніцца, адбіцца там праз гадзіну альбо нейкі час прызначаеце, што вось у гэты час я паведамляю, што я ёсць. Связь там глушат, то есть интернет вообще не работает. Звычайна, калі вы не паведамляеце, што з вами ўсё добра, яны могуць уже біць у набат. Да, все равно, что я там куда-то пошел. Так. Или каких-то знакомых, которые могут связаться. Абавязкова, сябры, абавязкова трымайце кагосьці у тэме, што вы пакінулі дом і што вы павінны там павярнуцца, напрыклад, о 8 гадзіне. Калі вы не выходзіце на звязок о 8 гадзіне, гэта азначае, што нешта атрымалася такое, адбылося такое, што... Родители более-менее осведомлены тоже в этой теме, поэтому... если я вот иду на такие мероприятия, я заранее предупреждаю, я вот тут. Но молодежь все равно, то есть особенно, то есть телеграм-каналы, потому что сейчас вообще, насколько я понимаю,
мессенджеры такие, то есть какие-то ВКонтакте, социальные сети, они Так. потихоньку умирают. То есть я то есть со всеми своими знакомыми общаюсь только вот в Телеграме, и каналы все новостные какие-то, то они тоже все там. То есть, Ну, не забывайте сховать свой приватний номер телефона, это, конечно. конечно, да, Так. там, Абыходзіць усё. да. Шчыры дзякуй, падтрымваем сям'ю. Я вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе мы побачым такую шчырую, светлую, незалежную, вольную Я Беларусь, тоже очень надеюсь, да. якая будзе вельмі падабаная на Еўропу з каштоўнасцямі, дзе чалавек гэта галоўнае, а ўжо астатняе на другім плане. Это да, я тоже очень надеюсь. Шчыры дзякуй. Я заўсёды кажу, жыве Беларусь. Очень же. Дзякуй. Ось, цудоўныя беларускія хлопцы. Моладзь, нашая моладзь. Нашая моладзь. Дай мне, калі ласка, палку селфі, я паспрабую падчапіцца без гэтай штукі. Цудоўная размова зараз была. Цудоўная размова. Здавай эту маску. Ой, з хлопцем размовляла. Что ты вообще? Зараз ідзем по каву. Бороду. Што? Бороду или сдымай маску, или так что. Што, здымаць маску? Ну так и на бороде не носили, одевали. Сдымай, что ты бороду себе натираешь. Добра. На мяне сварацца, што я хожу у масцы. Не у маску. Я ношу маску не так. Бороду Пробачте. Бороду прикрываешь. прикриваєш. Сябры, зараз прапоную пазнаёміцца з Матуляй з Міцера Фурманова і ўзяць у яе каментары, канешне. І каб яна адчула нашу падтрымку, што мы побач з ёй і мы яе не пакідаем. Мне дапамогуць, таму што тыкаць зараз тэлефонам і камерай у яе я не вельмі хацела. Мы размаўляем. Трымай камеру, трошки поздымай. Хлопец вчера был на пикете. А вчера Не позавчора сам. Ну что, подойдем. Ну что, Нічого, що добре. коментарі так само, коли ласка. Друзі, я вас вітаю. Я зараз за камерой, тому не могу. Я вас привітаю, конечно, але коментувати поки не могу. Я потім перегляжу ваші повідомлення і, конечно, з вами трошки порозмовляю. Ну что, подойдем? Матулі. Иди поговори сначала. Привітайте. Можна з вами трошки порозмовляти і висловити свою підтримку вам. Я сама з команди Миколая Сергійовича, я так само зараз прислуг, на жаль. Так, я мінський блогер. Щиро дякую. Сябри, Зміцер Фурманов. Вчора ми на площі розповідали його історію. Це той самий Зміцер. Він був одним з адміністраторів відомих чатів, і іменно його затримали незаконно під час збору підписів легальних абсолютно, коли Сергій Тихановський проводив свій легальний пікет у Городні. Зараз ми побач з його Матулею. Ці є повідомлення більше? Так. Як він себе відчуває? Ну, в принципе, у него письма хорошие. Такие, как вам сказать, оптимистические. Хорошие письма, правда. Немножко там у него с гастритом обострилось. Но мы передали лекарства, таблетки, я думаю, потом выписали рецепт, пока мы не купили. И нет. Ну, и это Оля должна была, девушка, должна была взять лекарство. А так, вроде бы как бы все хорошо.
Он не унывает, он бодр. Мы его видели на суде дистанционно. Мгм. А так у нас не было ни разу ни свидания, ни общения, не было. Никак. Ну вот, вроде как бы. А під час стриму ми бачили, що його викрили у вас на очах. Да. Да, Ви принесли. Это так и было. Так, хто не ведає, сябри, батьки принесли з Міцеру поїсти, так само побачитися з сином, і у їх на очах просто викрили незаконно чоловіка. Ці повідомляли ви Разом со стулом. так, разом зі стулом. А ці повідомляли ви об викраданні, або зверталися. Я читала, що ви зверталися у міжнародні суполки так само по справі з Міцера. Да, но нет, мы немножко не поняли. Так, Извините. всё, Так, звісно. Да? Да, да, Блин, что я завтра опять не буду? Можно после, завтра. Ага, так. Я б хотіла зараз ще дати коментар. Я звернусь до Олексія Гончаренка. Ви ведаеце, што гэта кіраўнік аб'яднання «За дэмакратычную Беларусь», і праз яго мы будзем спрабаваць таксама дапамагчы сям'і Зміцера Фурманова, таму што людзі зараз галадаюць. Іх сын знаходзіцца ў СІЗА нумар 1 на вуліцы Владарскага 2 у горадзе Менску. Яго правы парушваюцца. Зараз мы дакладна даведаемся, у якія арганізацыі звярталіся бацькі і ці ёсць вынік з гэтых зваротаў, і такім чынам мы будзем таксама ад сябе спрабаваць дапамагчы і таксама будзем біць у набат ува ўсе магчымыя суполкі, і таму я сёння накірую зварот да Алексея Гончаренка, каб ён далучыўся таксама да гісторыі з Зміцерам Фурманавым. Я нагадаю, яшчэ 24 чалавекі плюс Зміцер зараз гэта нашыя палітвязні, мы звяртаем на іх увагу, мы іх не забываем і робім усё магчымае, каб вызваліць іх і хутчэй пабачыць на волі. Я сьогодні прочитала інформацію, що його примусили все ж таки прибрати бороду, але здається, що він горше за гэта не став, тому пакуль ви бачите його фото ось такими, і у хуткім часі ми сподіваємося, що ми будемо зустрічати його тут, навіть без бороди, ми впевнені, що ми будемо. Так все тут вельми распорядившие. А? Все тут, не только и он. Всі тут так. Ну, 25 політв'язнів, звичайно, звісно, і Миколай Статкевич тут, і Шерик Кот тут, Сергій Спариж так само тут, і наші сябри усі, яны знаходяться. Петрухін, Команда Кабанов. Петрухін, Кабанов, так, команда Сергія Тихановського, яна вся тут знаходиться. Гэта ті люди, на яких адчинена кримінальна справа по абсолютно надуманих подіях. Тихо, на телефон не сядь. Адвокат позвонил, весь оскорбили еще. Арешт? Повідомляється, яшчэ на месяц продлили Зміцеру арешт. Тільки що я зверталася до суполки, ми звертаємося до Олексія Гончаренка, гэта кіраўнік аб'яднання беларускага ва Ўкраіне «За дэмакратычную Беларусь», каб таксама звярнулі ўвагу і праз сабе, у іх ёсць доступ да еўрапейскіх суполак, каб звярнулі ўвагу на тыя праблемы, якія зараз існуюць у Беларусі. Я просто побачила спіс, я його не озвучую, конечно, гэта ваша прыватная
есть выники из ворота? Конечно, были. Результаты. Нет, никто не ответил нам, никто из этих, вот, которые перечислены здесь, никто нам не ответил. Мы можем перелічити, до кого ви Пожалуйста, зверталися? пожалуйста. Я бы хотела зараз себе показать. Председатель Гродненского областного исполнительного комитета Кравцов, председатель администрации президента, председатель Совета Республики Беларусь, министр МВД Республики Беларусь, председатель Следственного комитета Республики Беларусь, начальнику СИЗО номер 1 города Минска, генеральному прокурору Республики Беларусь, председателю Верховного суда Республики Беларусь, представителю ООН по правам человека в Республике Беларусь, представителю ЕС в Республике Беларусь, спецдокладчик по правам человека в Республике Беларусь. Тобак, ніводная ще організація нічого вам не повідомила, як розглядається ця справа? Як ви лічите? Ви зараз очинено 342 артикул, частина перша. Там артикул, Вы знаете, я сейчас не могу. Сейчас вот я поговорила, я не могу сейчас с адвокатом поговорить. Давайте переостановим. щиро дякую. Простите. Ні, все добре. Я схопила чужой телефон. Все, не будем зараз доставать питаннями, тому що тільки що звернувся адвокат до Матулі і відчуває на собі не зараз не вельми добре, але ми кожен день будемо тут знаходитися, ми будемо кожен день повідомляти, що відбувається, і будемо спробувати повідомити останні події, які ми бачили. Я знову ж таки звертаюся до Олексія Гончаренка. Змітер Фурманов – один з наших політичних в'язнів, які були затримані під час проведення пікету Сергія Тихановського у Городні. Він був затриманий незаконно, він проводив абсолютно легальну акцію, і нам вельми важливо, щоб сусвітні організації звернули на це увагу. Сьогодні приватно я подам, покину ще лист йому у приватних повідомленнях, де перелічу ті організації, до яких зверталися батьки Змітера Фурманова, і ми будемо піднімати цю історію на увесь світ, тому що вельми важливо, щоб світова суполка так само відреагувала, тому що у центрі Європи мати політв'язнів, ну, це вельми соромно і недемократично. Щиро дякую, сябри. Давай я зараз порозмовляю трошки з людьми. Ну, ось так, маємо те, що ми маємо. Кожен день будемо повідомляти, що тут відбувається. Звісно, нельга заставатися. Нагадую, зараз у цьому будинку за колючим дротом знаходиться так само Миколай Статкевич, Сергій Спариш, наш кот, Петрухін, Кабанов, команда Сергія Тихановського. І, звісно, ми, сам Тихановський, так. Тому, сябри, звісно, ми будемо розповідати. Напевно, це буде ось така резонансна історія, це буде каталізатором того, щоб світова суполка відреагувала на те, що відбувається у Білорусі. Тому що прави повинні бути во всіх, а не виключно у тих, хто лічить, що можна затримувати людей на вулиці, викрадати. Гэта не правы, гэта знішчэнне нацыі, гэта гвалт над нацыяй. Таму я не хочу, каб Беларусь была вось той дзяржавай, дзе людзям за тыя падзеі, якія адбываюцца, павінна быць сорамна. Гэта наша справа, канечне, але мне здаецца, што праз дэмакратычныя інстытуты, праз міжнародныя суполкі, праз дыпламатычныя звязкі, якія ёсць яшчэ ў Беларусі, гэтую сітуацыю трэба выпраўляць. Таму мы звяртаемся і беларусаў, не будьце з боку гэтай гісторыі, вы бачыце, моладзь прыходзіць таксама. Вось толькі што прынеслі спецыяльна ад дажджу прылады. Тут я бачу моладзь, тут таксама зараз прэса. Баяцца няма чаго, мы абсалютна вольна стаім. І, канешне, вельмі важліва зараз сям'ю падтрымаць інфармацыйна і фізічна, то бок прыехаць і проста аказаць падтрымку сваю і ад сябе рабіць усё магчымае, каб распавесці пра той гвалт, якой зараз у маёй краіне існуе.
Гэта вельмі важліва. Я ведаю, што вось гэтая сусветная падтрымку, якую мы бачым зараз, яна вельмі нам дапамагае. Яна вельмі нас натхняе. І я б вельмі хацела папрасіць, каб гэтая гісторыя таксама не заставалася дзесьці збоку. На яе трэба звяртаць увагу. Пробачьте. Давайте я с вами почитаю комментарии. Сябры, я уже не буду подходить до Матулі, потому что яна зарплача, потому что, я так разумею, не вельмі добрыя навіны прыйшлі ад адвакатаў, тому Зміцеру Фурману таксама трэба пісаць лісты, ён адпавядае. Я сегодня докладно читала одно з інтэрв'ю, дзе Матуля распавядала, што ён атрымвае лісты, не вельмі вялікую колькасць, калі я не памыляюся, 14 лістаў, і яго дзяўчына таксама атрымвае лісты, таму звяртайце на гэту увагу таксама. Елена, ясно, что никто не считает нужным нам отчитываться. Я сама виновата в равнодушии, но сейчас я не промолчу. Людмила Полячок, коли ласка, пишите. Мы не сидим молчки. Когда это уже закончится беспредел в Беларуси, мы вельмі спадзяемся, что ў хуткім часе мы для гэтага ўсё робім. Оксаночка Живицька, вітаю. Степан, вітаю вас, сябры, шчыра дзякуй, што долучыліся. В Беларуси все ведомства покрывает администрация президента. Это 100% факт. Так, я згодна, абсолютно. Андрей Биченко, вітаю. Олекса Ковалів, вітаю, сябры. Валерий Бленков, шчыры дзякуй за тое, што дапамагаеце каналу. Гэта таксама вельмі важлівая справа. Зараз мы зноў аб'яўляем збор на пакункі. Сёння атрымала паведамленне, будзем збіраць на пакункі палітвязняў. І таксама нам трэба будзе туды грошы не перавесці, мы звычайна самі пакупаем. Таму так, мы зараз таксама будзем пакункі збіраць зноў жа такі палітвязням, таму кожны насправдзе даляр, кожны беларускі рубель, ён для нас вельмі важлівы. Шчыры дзякуй, што данаціце. Крым вітаю, шановнае панства. Вітаю украінскі Крым. І ведаеце, тут мы зараз так вас разумеем. Я спадзяюся, што ў хуткім часе мы над сваёй дзяржаўнай установай, а вы над сваёй дзяржаўнай установе пакінеце страчаныя прапары, сцягі. Гэта ненадоўга. Мы абавязкова павернем нашыя сцягі на кожную дзяржаўную установу. Я вас вельмі люблю, я вас шаную. Украінцы, хто в Крыму, калі ласка, не здавайцеся, беларусы вас падтрымваюць. Коли інтерв'ю, я ще не бачила повідомлення, зараз я звернусь до їх, тому, будь ласка. Так, Хелен, Марина Адамович є. Пані Марини зараз тут нема, але я впевнена, вона приїде, тому що вона займається юридичними справами і так само буде допомагати сім'ї Зміцера Фурмана. До речі, усім політв'язням, які знаходяться зараз за кратами. Дуже тихий звук. Так, я ведаю, я не можу тут орати, тому що ми каля турми. І тут є журналісти, тут є люди. І, пробачте, завтра я обов'язково буду з мікрофоном, обіцяю. Так. Им нужно писать жалобу в Совет Безопасности ООН. Ви бачили, що скарга накірована, але відповіді нема. Тому будемо знову ж таки праз наші можливості робити все, щоб вони почули нас. Ничего эта голодовка не даст. Мои слова поддержки матери. Пусть не уничтожает себя. После выборов Лукашенко всех отпустит. Он всегда так делает, продает за деньги Европы политических. Мы ведаем, так, яны вельмі, прыватна, хто не ведае сітуацыю з Мікалаем Статкевічам, калі ён адбываў тэрмін зноў жа на Валадарскага за акцыі 2010, яго выпусцілі на умовах, што будуць прыбраны некаторыя санкцыі. Мы ведаем гэтую гісторыю, а мы не можам людзям казаць, што яны павінны рабіць. Яны вольныя, яны абіраюць той шлях, якой яны лічаць правільным. Таму, калі сям'я абрала вось такі шлях, мы павінны іх проста падтрымаць. Он реально не паможа. Грукаць трэба ва ўсе дзверы, і я ведаю, што міжнародная суполка рэагуе на падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі моментальна. Гэта мая прыватная гісторыя, і казаць, што гэта не працуе. Калі мяне выкралі, прыватна мяне калі выкралі, вялікая колькасць людзей, менш чым за гадзіну ўжо ведала, што выкраданне ў Барысаве Хелен Мінскай. Таму не кажыце такога, неправда. І я бачу, як у Осло петыцыю падаваў мой сябар Фархад.
у падтрымку Беларусі. Гэта ўсё праходзіць па міжнародных суполках. Гэта вельмі ўплывае на інвестыцыйны клімат, на дыпламатычныя адносіны. Таму не трэба так казаць. Звяртайцеся, як кажуць, дзверы адчыняць таму, хто стучыць. Таму рабіце ўсё магчыма ад сябе. Каментары ў чаце гэта вельмі добра, але давайце мы пабачым наяву ад сябе, што можна зрабіць. І рабіце, калі ласка. Ну, казаць гэта добра, але трэба таксама і рабіць. Шляхціч, Статкевіч, гонар народ. Каго любіш? Люблю Беларусь. І то взаемна. А я не буду нічога паясняць матулі. І я ганаруся гэтай жанчынай, і я яе падтрымліваю. Магілёў, вітаю вас. Вітаю. Шчыры дзякую вам. Вы посчитайте, сколько денег Евросоюз дал режиму Лукашенко. Мы зараз усё робім. Магчыма, дакладна, зараз распавяду гэтую гісторыю. Каб вы разумелі, як гэта працуе. У свой час, калі павінна была Еўропа нам дапамагчы з COVID-19, яны замовілі пра тое, што прабачце, якія павінны былі быць накіраваныя ў Беларусь, каб мы тут маглі прыдбаць нейкія рэчы ад ковіду, то бок гэта маскі, халаты і іншыя прылады. І ў той жа час Польшча накіравала ў Менск не грошы, а тут стаялі фуры з рэчамі, якія дзейсна былі патрэбны. Таму не, гэта працуе па-іншаму. Звяртайцеся, і вам абавязкова адчыняць дзверы. Я разумею, што не ўсё лёгка, але тым не менш, калі вы сумленны беларус, калі вы лічыце, што вам патрэбна падтрымка, мы не кажам сюды заходзіць з якімі-то рэчамі, якія могуць напакасціць маёй краіне. Але інфармацыйны распаўсюд, ён вельмі патрэбны. Ён уплывае. 100%, я ў гэтым упэўнена. Пратэсты супраць таргана, так, ну, зараз мы знаходзімся на Валадарскага, мы падтрымваем сям'ю Зміцера Фурманова, я толькі што распавядала яго гісторыю, мы звярнуліся да яго матулі, падчас размовы пазваніў адвакат Зміцера Фурманова і паведаміў, што яшчэ на месяц яму працягнулі тэрмін перабывання на Валадарскага у СІЗА номер 1 город Менск, таму, на жаль, ну, мы, конечно, будем з ёй яшчэ размаўляць, таму што я б хацела даведацца асабліва, ну, я паспела задаць гэтае пытанне, ці ёсць вынікі зваротаў, якія яна рабіла таксама і ў міжнароднай суполкі. На жаль, на сёння нічога няма, таму я ўжо казала і яшчэ раз скажу, я сёння буду прыватна звяртацца да Алексея Гончаренка, таму што ён ёсць кіраўніком аб'яднання за дэмакратычную Беларусь. Я лічу, што Беларусь павінна быць дэмакратычнай, а Беларусь павінна жыць у дэмакратычных інстытутах, па правілах, якія яны замацавалі. Таму мой прыватны сёння зварот будзе. Я не ведаю, ці апублікую яго, паглядзім. Таму, калі ў мяне не атрымаецца, нешта са мной там адбудзецца, калі ласка, сябры, хто ва ўкраіне, звярніцеся таксама для Алексея. Праз гэты стрым ён будзе вісець у YouTube, што я прасіла яго звярнуць увагу, таму што міжнародныя суполкі на сёння, на жаль, не адрэагавалі ніякім чынам на тое, што ў Беларусі ёсць палітвязні. Таму народная грамада. Шчыры дзякуй. Я буду закончваць стрым. Шчыры дзякуй. Не забывайце, калі ласка, данаціць, таму што гэта вельмі важлівая для нас справа. І працуе супер. Таксама розныя. Зараз мы будзем рахункі адчыняць. У хуткім часе мы адчыняем рахункі для дапамогі Ольгі Нікалайчык. Ёй павінны адмыкнуць святло, у яе няма гарачай вады. У яе $4000 штрафу, таму мы будзем рабіць усё магчымае, каб ёй дапамагчы. Все, шчыры дзякуй, я вас люблю. Жыве Беларусь. Ланцужок, стужачка моя. Слава Україні. До сустрэчы ў хуткім часе. Жыве вечар.